Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 1. Наступны прыпынак. Вуліца Абкаканава, Глебушкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вас вітае адкрытае акцыянернае таварыства «Гомель Абл Аўтатранс». Жадаем вам прыемнай паездкі. Вуліца Абкаканава, Глебушкі. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Глеба Какашко завод». Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Глеба Какашко завод». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, да выхаду рыхтуйцеся загадзя. Падчас выхаду з аўтобуса не забывайце свае рэчы. Нагадваем вам, што па прыездзе на канцавы пункт маршрута пасажыр абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку. Адкрытае акцыянернае таварыства «Глеба Какашко завод». Наступны прыпынак. Праспект Глеба Кірылюка Гаўнасранскага. Наступны прыпынак. Праспект Глеба Кірылюка Гаўнасранскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Праспект Глеба Кірылюка Гаўнасранскага. Наступны прыпынак. Праспект Глеба Прасёра. Наступны прыпынак. Праспект Глеба Прасёра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Улица названа в честь Григория Александровича Иванова, участника освобождения Гомельщины от немецко-фашистских захватчиков. Во время Отечественной войны в звании полковника был заместителем командира авиакорпуса по политической части. Погиб в авиационной катастрофе у деревни Старая Рудня Жлобинского района. Похоронен в Гомеле в братской могиле советских воинов и подпольщиков в сквере на площади Труда. В Гомеле его именем названа улица, в областном краеведческом музее хранятся о нем документы и материалы. Гомель помнит, Беларусь помнит. Праспект Глеба Прасёра. Наступны прыпынак. Вуліца Глеба Баршасранскага. Наступны прыпынак. Вуліца Глеба Баршасранскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Вуліца Глеба Баршасранскага. Наступны прыпынак. Вёска Глебушкіна. Канцавы. Наступны прыпынак. Вёска Глебушкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт. Вёска Глебушкіна. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.